Дорогие парафіяне, браты і сёстры ў Христе, госці нашай святыні, а таксама слухачы штонядзельнай пропаведзі пра сродкі масавай інфармацыі. Сёння ў 12-ю звычайную нядзелю Гасподзь заклікае нас да таго, каб мы прабывалі з ім у глыбокай сувязі праз прысутнасць Духа Праўды. У акламацыі перад Євангелій мы праслухалі у спеве словы з Євангелія ад Яна, 15 глава. «Дух праўды будзе сведчыць пра мяне». Так кажа Пан, але вы таксама будзеце сведчыць. Дух праўды. Это не что такое Дух правды, это кто такі Дух правды. Бо у Святой Троицы Дух мае якасць асобы. Калі мы кажам пра Духа Святого, то мы не кажам, што гэта такое, хто гэта такі. Бо Дух Святы – гэта асоба Божия. Ён жывы, ён дзейсны. Дух правды – это прысутнасць Бога. Дух, які ад Отца і Сына паходзіць. Святы Павел апостол у сваіх пасланнях кажа, хто не мае Духа Христовага, той да Христа не належыць. А што это азначае? Што калі мы лічым сябе хрысціянамі, калі мы належым да Христа, то мы павінны мець у сабе Яго Духа. Жывую прысутнасць Духа Святога. А мець у сабе Духа Святога – это значыць прабываць у праўдзе. Это вельмі важная рэч. Праўда. А што такое праўда? Сёння многія людзі пытаюць: «Ойча, дзе тая праўда?» Сёння кожны, хто выступае ў тэлебачанні праз інтэрнэт альбо ў часопісах, піша розныя там артыкулы, і усе праўду прапаведуюць. А дзе тая праўда? Нават калі Хрыста паставілі перад Пілатам, і Пілат пытаў таксама у Езуса: «А што ёсць праўда?» А Езус пра сябе кажа: «Я ёсць праўда». Это вельмі важна. Для нас, христиан, правда – это Слово Бога. Правда – это Ён. Правда – это Бог. І тому вельмі важна, каб наше сумленне, наша свядомасць была фармаваная менавіта праз прысутнасць Духа Правды. Калі мы сапраўды хочам быць дзецьмі Божымі, калі вытрываць хочам у веры да смерці і астацца вернымі Богу, то мы павінны супрацоўнічаць з Духам Святым, каб Дух Божий у нас сфармаваў эту праўду, істину на рускай мове, істина. І Езус у Євангелії Яна кажа: «Дух правды будзе сведчыць пра мяне, але і вы будзеце сведчыць пра мяне. Калі будзеце прабываць са мною, то Дух Божий дасць вам такую ласку, жывую сваю прысутнасць, што вы будзеце пра мяне сведчыць». Мои дорогие браты і сёстры, на жаль, тое, што мы сёння назіраем у сучасным свеце сярод веруючых людзей, сярод хрысціян, у Еўропе, людзі загубілі Духа Правды. Загубілі. Это значит, живая присутность Духа Святого в их сердцах. Где она? А давайте заглянем трошки в историю нашей краины. Сколько годов, десятигоддзей в нашей краине у безбожным режиме советским нас вучили чему? Правде? А где это была советская правда? Правда. Где тая правда? Якая правда? Мы по сегодняшний день мы збираем плёны правды.
таго рэжыма. Яны настолькі глыбока закаранёныя ў сэрцах і свядомасці нашага народа, в нашай краіне, ў Беларусі, што мы па сённяшні дзень яшчэ не знаем, што ёсць праўда. Нават людзі ходзяць у касцёл, ходзяць у царкву, моляцца як могуць, да? Але не жывуць у праўдзе. І баяцца праўды. А праўда – гэта рэальнасць. Праўда – гэта не ілюзія. Праўда – гэта не сфалшаваныя факты. Праўда – гэта рэальнасць. Вось ёсць белае, ёсць чорнае. Вось любоў, вось ненавісць. Вось смерць – гэта жыццё, гэта ёсць праўда. Аб'ектыўна, праўда, не? І дзе яе знайсці, мы кажам пра тое, што у Пісанні, не? У Слове Божым Гасподь нам кажа: шукайце праўды, а праўда вас вызваліць. Калі не, Езус сказаў фарысеям, у Евангеліі Яна таксама об этом чытаем, калі не пазнаеце праўды, памрэце ў грахах вашых. Сколькі людзей у нашай краіне памірае ў грахах, у свядомасці безбожнай. Сколько людей памірае без свядомасці таго, што ён Божае дзіця, без сакраментаў, без святой споведзі, без камуніі, без Божай прысутнасці, у страху перад смерцю. Бо ён не ведае, што яго там чакае. Ён думае, што это ўжо все конец, а это не конец. Разумееце, насколькі глыбока у нас эта праблема, правда? Нам трэба рабіць вынікі з гісторыі, нам трэба вучыцца на памылках. Чаму мы не вучымся? Я па сённяшні дзень не магу, я сын гэтай зямлі. Беларусія для мяне – это моя краіна, родная краіна. Я сапраўды лічу себе патрыотам сваёй краіны, бо ўжо даўно бы з'ехаць мог на місіі, як ксёндз Мікалайчык, не? У Афрыку там, альбо яшчэ дзе. Але мяне турбуе тое, што нашыя людзі, наш народ не шукае праўды, не хоча жыць у праўдзе. Не мяняе свой менталітэт, а трэба мяняць. У нас змянілася многія рэчы, да? Але ў галовах і ў сэрцах людзей не памянялася многа. Абман, карупцыя, страх, пляткарства, здаванне адзін аднаго. Никакой солидарности сярод жыхарамі краіны. Адкуль это? Это плёны советского режима. Плёны промывания нашей свядомости, нашего сердца, идеологии коммунистической. Она по сегодняшний день еще хромая. Да? Мы не создаем новой краины, хотя об этом нам кажут, что мы создали новое незалежное государство. Для мяне, як для жыхара этой краіны, который радзіўся ў савецкі час, мне здаецца, як бы нічого сильно новага мы не стварылі. Таму што ў ментальнасці, ў сэрцы людзей яшчэ старое. Многія людзі не разумеюць нават, што вера і хрысціянства – гэта абсалютна свабода совесці, гэта свой уласны выбар, гэта сваё мнение, гэта свае чыны канкрэтныя. За нас могуць думаць, нам могуць паказваць, нами могуць кіраваць і так далее. Нет, такое... Где правда? Где правда? И люди кидаются в розныя бакі, шукаем, где тая правда. Рабіце вынікі з таго. Памятаеце, калі ў нашым храме была выставка, прысвечаная Веразвецкаму храму? Помните, да? И помните, там ляжал такі альбом со статьями советского режима, по якіх былі асуджаны нашыя продкі, дзяды там, вашыя там прадзеды, за то, што ён супярэчыў ідэалогіі савецкай, за то, што ён там здаў кого-то ці не здаў, альбо яшчэ што-то. Што это за статьи ввогуле? Что это такое? Каму служила тая ідэалогія? Якім мэтам яна служила? Трэба рабіць з гэтага вынікі ў гісторыі. И калі мы громко кажем про тое, что фашисты наш край знічтожили и так далее, добра, мы ведаем, сколькі беларусаў загінула падчас другой сусветнай вайны, не? Мы ведаем, але сколькі замучана было камуністамі людзей
Пра гэта мы не кажам у статыстыках. Пад Мікалаевам вязні нашы. Хто эту праўду па сённяшні дзень адкрыў? Не? Березвеч'я, ўся гісторыя, а ў Барку мы кажам, там мы кветкі складаем, што там фашысты. А сколькі там крові пролітай таксама рукамі бальшавікоў. Дзе правда? Разумееце, паслухайце, што сёння кажа Езус у Евангеліі, браты і сёстры. Не бойцеся людзей, бо няма нічога схаванага, што б не адкрылася. Нічога патаемнага, што б не стала вядомым. Ведаеце, як Гасподзь мудра адносіцца да кожнага з нас. Што датычыць нашых нейкіх асабістых грахоў, нашых асабістых грахоў, за якія мы каемся, за нашыя памылкі. Да, Гасподзь вельмі часта іх не паказвае нікому. У нас ёсць тайна споведзі. Не? Мы ідём к Богу з пакаяннем за нашы ўласныя грахі. Вось. І там вырашаем гэтае пытанне з Господам. Але ёсць грахі публічныя, ёсць грахі народа, ёсць грахі грамадства, разумееце, которые не скрыюцца ніколі. Яны раней ці пазней вылезуць. Іх можна скрываць 10 гадоў, можна 20, можна 25, даже можна 100 гадоў скрываць збродні, але яны вылезуць. Ведаеце чаму? Нявінная кроў кліча помсту неба. І это Евангелие. Нічога патаемнага, да, чтоб не стало вядомым, не застанецца, адкрыецца раней ці пазней. Сколькі, напрыклад, сколькі укрывалася тайна пра Катынь? Хто з нас калісьці ў савецкія часы ведаў пра Катынь пад Смаленском, а? Ну хто ведаў пра Катынь? Зараз людзі ведаюць гэта. Хто з нас ведаў пра Мікалаева калісьці? Все равно правда выйдзе, разумееце? Правда, яно ёсць правда. Яе не скрыеш. Таму надо баяцца не людзей, але суда Божага. І не важна, веруючы чалавек ці не веруючы, ён стане на суд Божы. Кожны стане на суд Божы. І кожны стане об адказнасці за то, якім ён быў, якую роль выконваў, і якую адказнасць яму была дадзена народам. Усе здадуць рахунак перад Господам, найвышшым суддзёй. Але Езус кажа, вы бойтеся не тых, хто целы забівае, потому што мы раней ці пазней памром, ці ад каранавіруса, ці ад інфаркта, ці нават калі цябе па нейкіх хрысціянскіх ценностях, да, каштоўнасцю, што ты жыў у праўдзе, могуць цябе пераследаваць. Сколькі хрысціян па сённяшні дзень пралівае кроў за веру? Па сённяшні дзень. Гінуць хрысціяне кожны дзень. Але Езус кажа, бойцеся тых, таго канкрэтна, хто можа душу і цела загубіць у гіене. Надо бояться греха. Надо бояться лжи, надо бояться дьявола. Вот и он как раз таки, да, и той, который трымае у тайне. Десятками годов, сотнями годов. Это его роль. Я ж маю з этим дачыненне. Калі малюся над людьми, правда добивая злога, и правда не подобается злому. Бо правда нищить злого духа. Поэтому треба нам уметь робить выники з історії, з уласного життя. Другі приклад подаю, який датичить конкретно морального життя чоловіка. Ви зрозумієте, коли, наприклад, залежний чоловік, який знаходиться під некою залежністю, наприклад, від інтернету, ось, і він сутками пропадає ось на сторонках віртуальних, не? І він в ogóle не живе рэчаіснасцю. І гэта перашкода нават да сужанства. Такі чалавек не здольны нават заключыць сужанства, калі яго залежнасць ад інтэрнэту. І касцёл нават мае права не венчаць такога. Ён хворы проста. І калі гэты чалавек не прызнае сваю хваробу і
сваю праблему, ён памрэ. Ён памрэ. Залежнасць яго даб'е проста. Ён згіне. Тому познание правды – это вызволение человека, это свобода, это здоровье человека, психическое здоровье, это физиологическое здоровье человека. Вызнание правды об себе, об своей семье, об громадстве, об истории. Тому, мои дорогие, просим Духа Святого в сегодняшней Евхаристии: Пане, дай нам Духа правды. Дай нам разважливо адносіцца да ўласнага жыцця. Дай нам разважліва прааналізаваць гісторыю майго жыцця ў мінулым, як жылі мае продкі, мае дзяды і прадзеды, якія памылкі нарабілі, ці добрыя рэчы, і дай мне пазнанне ў будучага. Это ж таксама ад мяне залежыць. Это мудрасць Божая ад Духа Святого. Дух правды – это Дух Божий. Няхай Господь нам дапамагае ў гэтым, каб наша сэрца фармавалася згодна з евангельскім словом. Пазнайце правду, а правда вас вызваліць. Амин.